я забыў, што ў мяне новы iPhone. І ён можа рабіць вось так. Так, яго гэтая грані, конечно, гэта нешта вельмі цудоўнае. Гэта ж секс. Як ты сачыў за ТГ распавядзі, таму што ты быў на працы, а я быў на працы. Я ўвогуле спаў, таму што я зранку прачнуўся і такі ты сачыў за ТГ у прамым этэры? Я ў прамым этэры нават навіны выкладаў. Так. І што было для цябе жахам, калі працаваць і адначасова сачыць за ТГ? Не, я пра тое, што было жахам у намінацыях, ты што ты не чакаў, таму што вельмі шмат забраў God of War. God of War вельмі шмат забраў. Былі ўзнагароды, якія ўзяў Elden Ring. Я не памятаю дакладна які. Як мінімум. Ну, як мінімум, але увесь той час, пакуль я сачыў, і я чую тое, што вось гэта намінацыя God of War, гэта намінацыя God of War, гэта намінацыя God of War. Я такі зразумела, хутчэй за ўсё пераможа Elden Ring, таму што, мажліва, можа гэта толькі моя тэорыя, яны проста аддалі большасць намінацый God of War, такія, ну, напрыканцы, добра, давайте уже зробім, каб Elden Ring взяў гульню года. Просто, ведаеш, яго закідалі падарункамі, каб ён не паскардзіўся, калі ён не атрымае гульню года. І я такі, можа быць. Дарэчы, усім прывітанне, першы гікаўскі 25-й выпуск у студыі са мной Вадзімка, прывітанне. Прывітанне, Александр. Мяне клічуць Лёша у 25-й раз, як я сказаў, мы ў вашых слухаўках. Што мы сёння будзем распавядаць? Распавядаць будзем, канешне, тое, што адбыўся ТГ. Нечакана. Ну так, нечакана, але, ну што, відэа гульнявы Оскар адбыўся. Так. Як гэта клічуць. І цікава, што ТГ сам прыдумаў гэтую назву сам для сябе. Таму што ён жа распачынаўся як маленькая выстава, як маленькая імпрэза. І на першы ТГ прыхадзілі толькі там сябры гэтага хлопца, які пачаў рабіць ТГ. І цікава было то, што там маленькія інды-студіі рабілі маленькія анонсікі, а цяпер зараз такі бах, і ўсё ж такі такая мировая імпрэза. Так. Ну, яно па маштабах нават я заўважыў, што у наступным годзе таксама яно будзе, бо яны акупіліся цалкам. Там, каб ты разумеў, там была ў моманце рэклама даставы ежы. Так? Так, яны зрабілі калабу з гэтым PUBG Mobile, калі я не памыляюся. Ось, яны зрабілі, там просто пад'язджае машына, на якой просто баннер велізарны даставы ежы. Я такі, А яшчэ мне ведаеш, што вельмі спадабалася? Мне спадабаўся, у іх ёсць, як ці гэта, калі два робяць штосьці адно? МЖМ? Не. Гэта 3. Ну, калаба. Два робяць штосьці адно. Калаба лоу-фай дзяўчынкі. Ого. Так. Джейкі? Не. Вось гэта, якая на YouTube. Якая робіць заўсёды свае урокі. Не, ты аб чым? Ну, дзяўчынка. Лоу-фай дзяўчынка, якая... намаляваная гэта. Так. Вось гэтая у Rocket League, калі я не памыляюсь, калаба з ёй. І там была машына, якая аформлена ў стылістыкі, і яе таксама вельмі падобная да яе стылю. Я такі, гэта прыгожа, насамрэч. Была рэклама таксама Facebook Game. Які цалкам мёртвыя. І рэкламавалі яго, ну, зразумела. Цалкам мёртвыя людзі. Ну, слухай, ЛГБТ кам'юніці на тебе зараз паскардзілася. Такое даже? Так, рэкламавалі чарнашкуры ЛГБТ людзі. Вось. Рэкламавалі Facebook Gaming, я такі, зразумела, дзякуй, навошта гэта мне? Калі ёсць той же самы, калі браць Twitch, напрыклад. Таксама... У Майкрасофта быў, ён зачыніўся, я не памятаю, як ён Філ называўся. Спенсер сядзеў нават там. О, неплохо. Так, але ён нічога не атрымаў, я не ведаю, навошта яго туды паклікалі. Ён прыйшоў проста гэта ж Філ, канешне, заўсёды. І самае цікавае, ведаеш што? Тое, што Horizon нічога не атрымаў? Вогуле нічога. Яны прыйшлі проста пасядзець. Мне так і здаецца, што Horizon Forbidden West, ён вось проста прайшоў недзе там. Гэта не яго год. Увогуле не яго год, канешне. Таму што калі выхадзіў першы Horizon, гэта было вау. Там і намінацыі, і ўсё такое.
Слухай, ну калі глядзець, канешне, самае галоўнае здарэнне гэта было тое, што Стрэнінг-ту? Не, я пра маленькага дзіцюка, які выйшаў распавядаць пра Біла Клінтона. О, слухай, я гэты момант і не успеў паглядзець, таму што я толькі учу гульню, якая атрымала гульню года, і я такі, добра, ўсё, мне трэба ехаць дадому, ўсё, да відзення. Вось, і гэты малюк праз 2 ці 3 хвіліны. Ці што падлетак выйшаў і сказаў пра тое, што ён удзячны Білу Клінтону, кім яго назваў? Я ўжо не памятаю. Я не памятаю, але гэта так дзіўна, тое, што ён, я потым глядзеў хайлайты з гэтага, і ён просто стаіць побач з распрацоўшчыкамі. Так, і ён яго па плечу там хлопае, я такі, а ты хто ввогуле? Просто выйшаў. Мне просто цікава, распрацоўшчыкі Elden Ring просто ў гэты момант такія. Здаецца, гэта хтосьці з ТГ, людзі з ТГ. Здаецца, гэта хтосьці з каманды Elden Ring. Але чаму і не азіат? Ну, не ведаю. Мабыць, у іх таксама ёсць квоты толькі на еўрапейцаў, якія прыйдуць да цябе працаваць у кампанію. Чаму не? Ну так, можа быць. Канешне, так, гульня года Elden Ring. І я казаў. Ну, мало таго, што мы так казалі, так яшчэ і заслугова. Так. Таму што ўсё ж такі Elden Ring гэта моц. Ну, слухай, тут яшчэ глядзіў той бок, тое, што Elden Ring, ён мультиплатформены, мультипляцовачны. Вось. God of War гэта выключна PlayStation. І, зразумела, што так, God of War таксама не дрэнная гульня, Ragnarok апошні. Вось, і у яго заслуговыя там ёсць намінацыі, але гульня года гэта не. А яны ж зараз God of War Ragnarok гэта самая запамповаемая гульня на PlayStation 5, але не на PlayStation 4, таму што на PlayStation 4 гэта што? Правильно, Call of Duty. Слухай, Call of Duty Modern Warfare, мультиплеер добры. Уе. Але я не разумею, чаму. Ты глядзеў хоць якія-небудзь відэа па Call of Duty, акрамя арудзі? Агляду? Здаецца, не. Я глядзеў просто геймплей, і я не ведаю, чаму ёй не аддалі за гук узнагароду. Таму што, напрыклад, тая ж самая перезарадка зброі, яна так гучыць цудоўна. У цябе быццам хтосьці вось на ушка шэпча. Не, гэта ж цалкам AAA гульня, канешне, там і над гукам парацца вельмі. Таму што, мабыць, ты гэтага не ведаў, але калі распрацоўвалі World of Tanks, адной з дадаткаў, яны паехалі на звычайны палігон і запісвалі, як страляюць танкі, каб гэта у гульню всунуць. І тыя гукі, якія зараз ёсць у гульні World of Tanks, яны звычайныя гукі звычайнага танка. Так, давай звернемся да ТГ. Ты памятаеш тое, што там же Steam Deck'і раздавалі? Ой, так, цікавая гісторыя, цікавая. І нават Ілон Маск з-за гэтага атрымаў па дупе. Першы Steam Deck на трансляцыі ТГА атрымаў глядач з нікам Milf Hunter. Так. І гэта вельмі цудоўна, таму што пасля трансляцыі Milf Hunter выйшаў на сувязь і пацвердзіў, што Valve аператыўна даслала яму віншаванне з перамогай і даслала яму кансоль. Таму ўсё ж такі... Гэта толькі адзін, яны раздавалі кожную хвіліну. Ну так. Ну гэта был самы першы. Таму калі прыходзяць, ведаеш, на сабеседаванне людзі, у якіх імейл там Алекс Накібатор 3613, гэта ўжо не так уже і ведаеш так. Не так кепска. Ну так вось, Ілон Маск, што з ім здарылася? Паўсюль пачалі шэрыць у твітары гэты хэштэг Milf Hunter. І людзі, якія не ведаюць, што гэта мае нейкую сувязь з ТГА, яны пачалі абвінавачваць Ілона Маска в том, што пасля таго, як ён атрымаў твітар, тут пачалі вось гэтыя порна, ось всё гэтае вось. І яны лічылі, што Milf Hunter гэта, гэта не нік, гэта вось вобраз жыцця. Слушай, калі так глядзець, зараз твітарам просто здараецца такое, што я бы не быў здзіўлённы ты, што там, напрыклад, у топы па хэштэгах выйшла нейкая порна. Там, не ведаю, дзіцяча, памятаеш, калі яшчэ існаваў «Што за жыццё», я распавядаў пра кітайскае порна. Так. Яны ж распаўсюджваюць порна праз твітар, яны просто робяць нейкі хэштэг, там, напрыклад, прадаюць там булачкі, напрыклад. І праз гэты хэштэг можна знайсці там спасылкі на Мега, дзе можна будзе, ты набываеш пароль ад спасылкі і ты можаш сабе набыць порно такім чынам. Таму
гэта раней працавала ў твиттары, мне здаецца, што і будзе працаваць і далей, таму што чаму бы і не. Я гляжу, ты даследаваў прям цалкам мір порно. Ну, конечно, я заўсёды такой. Я калі рыхтаваў той выпуск, на жаль, яго ўжо нельзя паслухаць, таму што яны ўсе выдалены. Я калі рыхтаваў той выпуск, я на некалькі тыдняў просто цалкам акунуўся ў кітайскае порно і такі, што там адбываецца, таму што... Ты просто як бацька з Южнага парку. Так! Сидел все покои белые. Так. Такие, розовые китаянки пердзіць у лицо і так далей. Усё, мы цалкам ператварыліся назад у замяніць расстрэлам, таму што мы больш не гульнявы падкаст. Гэта так агідна. Ну так, слушай. Ну, а не агідна быць мілфхантарам, які атрымлівае кансоль на трансляцыі? Не, слухай, гэта добра, гэта цудоўна. Ну, але ж... Не, ну, слухай, выпадак цікавы, але... Ну... Выпадак, конечно... Што ў гэтым такога, я не ведаю, бо... Ну, добра. Мілфхантар. Ну. Там яшчэ таксама была вельмі запамінальная такая рэч. Выйшаў актор, які агучваў... О, курва! Які агучваў Кратаса. Я гэта ўсё слухаў. Ты слухаў яго? Так. І ці што кожнаму чалавеку, які атрымлівае гэту прэмію, яму даюць некалькі хвілін на тое, што распавесці нешта ў мікрафон, падзякаваць людзям і так далей. І яго рэч была на 8 хвілін, ці што? Гэта 8 стемдэкаў. 8 стемдэкаў, так. 8 мілфхантараў. Так. І яны ў якісьці момант пачалі зажигаць на маніторах, што сканчай, уже хопіць і так далей. Потым выключылі фоновую музыку, але яму ўсё было да дупы. Да, яму ўсё было да дупы, і ён просто продолжываў распавядаць. Ты просто гэтага не чуў. Ён, калі хто не глядзеў, ён не распавядаў так, што ён, ведаеш, як з аўтамата. Ён стаяў і вось так усё расцягваў. Разумееш? Разумею. Так, і ён такі... Я хочу падзякаваць камандзе распрацоўкі. Так, я думаю, ты мяне трахнуць хочаш, ці што? Ты мне калісьці лекцыяці... Але голас у яго вельмі добры. Бачыў, што Маланка Медыа запусціла дзіцячы канал з дзіцячымі сказкамі. Мы сядзелі тады. Тады ж ты сядзеў. І вось Лекс сайце Барада распавядаў пра тое, што калі ён заходзіць на гэты дзіцячы канал просто ўключыць сказку, паглядзець, што яны там зрабілі, яму здаецца, што ў кадры сядзіць педафіл, які такі: маленькія дзеці, прывітанне. Ваши бацькі уже пакінулі вас. Не, ну слухай, не трэба такого казаць Гаррі Поттеру. А чаму не? Я зараз просто гляджу Гаррі Поттера і такі... Да чаму? Што у вас здарыла? Што такога? Чаму вы ўсе перагледжваеце Гаррі Поттера? Таму што зіма наступіла. І што? Ну, то гэта добрае такое кіно для снегу, для Нового году. Я не ведаю, ну просто ведаеш, як я гляджу Гаррі Поттера? Я яго ўключаю, раблю громкасць на 1-ку і ўсё, і раблю свае рэчы. Таму не... Гэта да ўсяго. Я просто заўважыў, я ўчора засынаў, я ўключыў сабе прадапошнюю частку Гаррі Поттера і заўважыў, колькі разоў яны пачалі выкарыстоўваць тыя заклінанні, якія забаронены. Таму што калі ты памятаеш, у Гаррі Поттера ёсць 3 забароненыя заклінання, і яны цалкам... Якія? Ой, я памятаю, што там было Круцатус, Імперіум і Авада Кедавра. Так. І вось яны ўсё, акрамя Авада Кедавра, выкарыстоўвалі, і ў тым часе і Гаррі Поттер выкарыстоўваў 2 з іх, таму калі ты глядзеў 5-ю частку, там... Зразумела, калі грошы ёсць, то можна ўсё рабіць. Так, калі Грозны вока Груму распавядаў, што кожнае з гэтых заклінанняў вядзе цябе ў Азкабан, я такі, ну так, канешне, вы вельмі за гэтым сашыце, як я бачу. Гаррі Поттер у Азкабан, ага. Ці што Гаррі Поттер пытаў тую дзяўчынку, у якой такія валасы былі незвычайныя. Ой, якая... Якія клікалі. Я зразумеў. Белатрыса Лестрейдж. І Тім Бёртон у кожны свой праект заве. Таму што гэта яго жонка. Так, я забыл. Ну, прабачце. Мне здаецца, што яго муж гэта Джонні Депп, таму што ён яго таксама ў кожны праект ташчыць. МЖМ. Галоўнае, каб на ложак ніхто не наклаў. Ну да.
Мы распавядалі. Ну, слухай, што слухайце якісьці там 11 выпуск. Якісьці, іх некалькі было, мне здаецца. Ну так, мы вельмі так добра сачылі за. Слухай, я паглядзеў бы на Джонні Дэпа ў сусвеце Гаррі Поттера. Джонні Дэп здымаўся ў сусвеце Гаррі Поттера, у фантастычных істотах, ён быў... Не, я вось выключна пра Гаррі Поттера кажу. Не пра фантастычных істот, а вось выключна пра Гаррі Поттера. Я памятаю, што ён быў Гріндевальдам ці кімсьці. Да, Гріндевальдам. Ну. Але я ўсё яшчэ не глядзеў трэцюю частку, потому што пасля першай і другой часткі я такі, я не буду глядзець трэцюю, таму што гэта нейкая вайно. Борис! Алла, Борис! Не, ты не бачыш гэты мем? Не-не-не. Борис! Я не можу. Гоп-гопчы да гоп. Я, дарэчы, чакаю Хогвартс Легасі ўсё ж такі, таму што я так. Зараз, калі перагляджваю Гаррі Поттера, я бы хацеў пагуляць пасля гэтага ў Хогвартс Легасі, просто павывучаць свет, патыркацца ў рознае, ведаеш, у Хогвартсе. Я пачакаю зніжку. Не, я набуду яе за фул прайс, я казаў, я набуду яе за фул прайс, але пачну праходзіць праз месяц, калі выйдуць некаторыя патчы. У мяне зараз, ведаеш, якая праблема? Я хочу пагуляць у Кіберпанк, але я ўжо 2 зніжкі сяжу і такі, а ці трэба ён мне? Я не ведаю, набываць яго ці не. Бо я прайшоў Red Dead Redemption 2 цалкам. Я ніколі не адчуваў сябе такім апусташоным. Не, яшчэ не прайшоў. Ну, гэта масакра. Я ўсё яшчэ пасля грэбежу поезду ўсё яшчэ не ўзяўся за галоўную кампанію. Я то просто цалкам шпацырую па свеце, і мне гэта цікава. Ну, я зразумеў, як высветлілася, я яго прайшоў на самую дрэнную канцоўку. Так? Так. Таму што ты ўсіх забіваў. Так. Ну, гэта весела. Вось. І зараз я такі, мне трэба нешта яшчэ цікавае, і я такі, так, Кіберпанк. Я профукаў одну знічку, і я такі, ну, можа, мне не так сильно трэба, можа, там пад Новы год будзе нешта большая знічка. І зараз, ну, тая ж самая знічка, я такі, ну, мне не трэба, можа, там... Колькі зараз каштуе? 28 евро. А, ну то добра яшчэ. Ну, гэта знічка 50%. Гэта танней, чым я набываў Red Dead Redemption ў апошні раз. Таму добра. Ну, РДР мы набывалі по 32 евро. Ну так, я кажу, што гэта танней крыху. Але ёсць навіна аб тым, што Microsoft падыме кошты на свае гульні. До 70 евро. І я... Не толькі Microsoft, пакуль што... таксама і Sony хочуць падняць. Ну, гэта не залежыць ад таго, таму што розныя, як іх клічуць, розныя издателі, розныя выдаецтва, якія выдаюць гэтыя гульні, яны хочуць павялічыць кошт, таму што ім не адбіваецца. Як яны кажуць, што яны не адбіваюцца зараз па затратах? Як карыстальнік Nintendo Switch прачытаў гэтую навіну, я такі, толькі 70? Толькі... А чё так танна? Ну, не, на Switch заўсёды 69 евро каштавала. Ну, слухай, я Зельду за 77 набываў. Чаго? Ага. 72. Больш за 70 евро. Я хочу зараз перапрайсці Зельду, таму што я хочу цалкам... Не. Яе можна прайсці? Не, ну, я хочу перагуляць у Зельду. Просто я хочу... Ты ведаеш, там ёсць рэжым майстара, і гэта рэжым, у якім ты не можаш паміраць. У тебя только одно сохранение, и ты не можешь... Я думал, ты просто бессмертный. Не. Зразумеў. Гэта не як Майнкрафт, ведаеш, ты там не будзеш будаўніцтва, дзе ты будзеш будаваць замкі. Чаму не? Слушай, я б такое пагуляў, ведаеш, ёсць Dragon Quest, а ёсць Dragon Quest Builders. Вось Dragon Quest гэта такая стандартная японская RPG, а Dragon Quest Builders гэта накшталт Майнкрафту, ну вось нешта такое. І Dragon Quest Builders вельмі цікава гуляць, калі ты вось сядзіш, тебе нечага рабіць. Ён ёсць і што на Nintendo, ён ёсць на ўсіх пляцоўках, мне здаецца, таму што ён ёсць і на PlayStation, і мне здаецца, што ён таксама ёсць і на Xbox. Вось я бы пагуляў па Зельдзе, не у Мусоў, які там, памятаеш, у іх выхадзіл Мусоў, я не памятаю, як ён назывался. Warriors, што что-то там Warriors, бла-бла-бла. Вось я вот таким усол я б, конечно, не гуляў бы, тому что гэта цалкам такая падзелка, якая, ну, не адпавядае таму, што мне больш за ўсё падабаецца ў Зельдзе. Я б з вялікім задавальненнем пагуляў бы у гульню. Вот ведаеш, як гэта робяць з Лего гульнямі, напрыклад. Я вось такую бы пагуляў за ці у Лего па Зельдзе пагуляў бы з вялікім задавальненнем.
Наконт Лего гульнь. Я спампаваў учора сабе Star Wars Skywalker Saga. О, Яна з'явілася ў геймпасе. я бегу. Гэта лайно. Лайно? Я не ведаю, мне так не падабаецца. Я б не сказаў, што я велізарны фанат, але мне вельмі падабаюцца Лего гульні. Мне таксама вельмі Я гуляў у падабаецца. шмат Лего гульні, напрыклад, той же самы першыя Star І Wars, які Лего The Movie выходзілі. мне вельмі падабаўся. Ну, Лего The Movie не гуляў. Не, Ну, вось. гэта фільм по Лего. Ёсць гульня Мультфільм. Лего The Movie таксама. А, ну я не гуляў. Вось, калі іх параўноўваць, старыя Star Wars гульні па Лего і новую гэтую, я такі, ну, у ёй чагосьці не хапае. Параўнанні са старымі. У ёй вельмі шмат чаго напіхана. У цябе ўвесь экран, ён забіты вось тваім гэтым UI. І ты сядзіш такі, ну, добра. І як мне спадаецца, гульня была створана толькі, каб ты збіраў гэтыя, як ты іх, кубікі збіраеш, якія-небудзь, у цябе там з'явіліся навыкі на тваіх персонажаў. Ты такі сядзіш, ну, добра. Не, камусьці гэта зайдзе, 100%. Ну, мабыць, тебе не падабаецца, таму што ты за яе не заплаціў нічога, таму што мы ўжо састалкиваліся з тым, што калі ты атрымліваеш гульню праз геймпас, яна цябе не вкатывае. За Crusaders King я таксама нічога не заплаціў, але мне спадабалася. Crusaders King гэта... Стратэгія. Я ў яе зараз гуляю. Я ось таксама учора гуляў. Яна мне вельмі падабаецца. Пра яе вось... Давай пра яе пагаворым на наступным падкасці, таму што я яшчэ мала ў яе нагуляў, і там столькі розных магчымасцей, што я такі вау, канешне, гэта У мяне просто король памер. Ага. Трон переходзіць к наследніку, і я гляжу, у яго рэпутацыя ўсіх маіх саюзнікаў там -100. Такі, а чаму? А што? Яны такі, ну, ведаеш, мы тебе, мне здаецца, заб'ем. Я такі, не трэба. Ну вось, і гульня па Лего, яна добрая, мне яна не спадабалася, але можа каму-небудзь ось збіраць гэтыя ўсе сакрэцікі, гэта ось дападобы. Гэта як показалі новую частку Зорных войн ад Ubisoft, якая была The Fallen Order, і вось гэта працяг Survival. Ну як там Survival? Гэта там... Не, ну зараз яна там частка называецца Нешта там Survival. Нешта там Survival, так. Яна ж усё ж таки капіюе далей Dark Souls і механікамі і так далее, і баёўка там Dark Souls'овская, і логіка. Плюс там ёсць яшчэ частка Metroidvania, і я як чалавек, які прайшоў частку, якая была вось да яе, The Fallen Order. Для мяне вось The Fallen Order гэта гульня, якую трэба просто... Я яе праходзіў на самай высокай складанасці адразу, а потым я яе скіпнуў на самую лёгкую складанасць, просто каб сачыць за сюжэтам далей. Таму што, ну вось, не магу я далей у яе гуляць. Таму што, ну вось, не цікава мне вось гэтыя лакацыі вывучаць. Не цікава мне вывучаць гэты сусвет, не цікава па яму шпацыраваць. Я б паглядзеў бы сюжэт, і для мяне гэта было б, вось, я бы чакаў ад такой гульні тое ж самае, што людзі чакаюць ад так, я кінца хацеў. Я бы вось цалкам, і там ёсць кінцо, там ёсць вельмі добрае, неверагоднае кінцо. Таму што за сюжэтам, канешне, можна зараз паспрэчыцца аб тым, што сюжэт там нейкі такі плоскі, персанажы недараскрыты, але ж цалкам, калі ты ў яе агулам гуляеш, усё ж такі сюжэт там цікавы, больш-менш. Ён ёсць. Ён ёсць, увогуле ён ёсць. Таму што там, напрыклад, калі гуляць у апошні Life is Strange, які затарукал, то там таксама ёсць сюжэт. Ой, вось наконт сюжэта і Лего Star Wars новага. Ён яго так праносіць, просто, ну ось, жух. Ну так, там. 5 хвілін сюжэту, весь астатні час ты бегаеш па адчыненаму свету, і зноў 5 хвілін сюжэту тебе даецца, там крыху пастраляць, крыху мячом пабіцца, і ўсё. Я глядзеў стрымы. Ну, таму я прыблізна разумею, што я сёння яе паспрабую, таму што апошні тыдзень я пасвяціў таму, што я пагуляў 10 гадзін у NFS Unbound, таму што там же, калі памятаеш, на геймпасе давалася 10 гадзін людзям, якім трэба пазнаёміцца з Need for Speed Unbound, і я крыху змяніў сваё мненне наконт яе, таму што меркаванне, прабачце. Таму што гэта ўсё ж такі гульня, у якой цікавая аркадная гонка. Вось, мне ўсё гэта гульне не цікава, але прыкольна ў ёй ездзіць.
У НФС табе прикольна ездзіць? Ну так. Нечакана. Нечакана, што вось мы колькі частак НФС было і там было нецікава ездзіць, і вось наконец-таки з'явілася НФС, дзе аркадная механіка добрая, больш-менш. Я пра гэта. Таму што я не буду нічога казаць пра тое, як яна выглядае, вось пра вось гэта вар'янства якое. Да, яны зрабілі іх можна адключыць. Іх можна адключыць. Я просто пра тое, што я не разумею, навошта гэта было, таму што калі ты крыху разумееш што-небудзь у дызайне, ты разумееш, што гіперрэалізм з анімэ мэтчыцца, ну неяк. Вось існуе трэш-полька. Калі што, можна было б зарабіць НФС у стылістыкі трэш-полькі. Тады было б добра. Трэш-полька? Так. Гэта што? Гэта рэалізм плюс тыпаграфіка. Это вот тут я зразумею. Таму вось такая трэш-полька, конечно, была б добрая. Ну, не атрымалася у іх, яны не смаглі давярнуць і так далей. Прапануюць Crusader Kings па сетцы. Добра, мы можам замуціцца і усе разам. Я памру. Я таксама, таму што я не шмат гуляў у Crusader Kings. Так, ну слушай, потому что анансавалі на ТГ яшчэ, ты што-небудзь цябе ў голову запала? Ну слухай, па-першае, давай крыху яшчэ намінацыі, якія мне былі цікавыя. Давай. Гэта лепшы экшн Bayonetta 3. Ну, я ў яе не гуляў просто, таму я нічога не магу сказаць. Мне падабаецца першая і другая Bayonetta, таму што гэта не гульня, а цалкам мастацтва. Ну, першая гэта такая, ведаеш, проба пера. Она просто вельмі танная першая. Ну, разумееш? Так. Я разумею, яна ў мяне ёсць. Вось. Я ў яе пагуляў, мне спадабалось, я крыху там патыцаў другую, я такі, ну, добра, гэта Bayonetta, гэта вось вам слэшер. Всё цудоўна, всё добра. Bayonetta 3 атрымлівае экшн года, я такі, вау, нечакана. Не God of War. Не God of War, дзякуй. Вось. І самае дзіўнае, што там не было нават Elden Ring у намінацыі. Я такі, цікава, добра. І потым яшчэ цікавая навіна аб тым, што гульню года па меркаванню гульцоў узяла Genshin Impact. Ну так. Гульцы атрымаюць 800 прымагемаў, цудоўна. У іх ёсць такая фіча, тое, што калі Genshin Impact дзесьці перамагае, распрацоўнікі даюць донатную валюту гульцам. Так, увесь час. І калі б яна ўзяла яшчэ б і гульня з найлепшай падтрымкай, вось, то яны б яшчэ зверху 800 накінулі. А гэта ўжо 10 крутак, а 10 крутак гэта магчымасць выбіць добрага персанажа. Вось, каб ты разумеў. Я ввогуле не гуляю. Ну вось. Я ніколі не гуляў Genshin Impact, таму мне не зразумела. Ну вось. Ой, слухай, цікавая гісторыя, крышачку офтопа. У мяне майстар на працы, ён такі, ну вось, я гуляю Diablo Immortal, бла-бла-бла, я такі, ой, не, паспрабуй на тэлефоне добра Genshin Impact. Ён такі, ой, у мяне там у сястры малая гуляе, гэта нейкая дзіцячая гульня. І ён да мяне ўчора на працы падыходзіць, я такі, ну як, шо робіш? Кручу. Ён падымае тэлефон і паказвае, што яго усталяваны Genshin Impact. Я такі, так дзіцячая ж гульня. Я такі, да мне не спадабалася. Я такі, зразумела. А ты вось на новым айфоне на апошнім спрабаваў гуляць у Genshin Impact? Я ввогуле пасля ПК не разумею, як мне гуляць у Genshin Impact на мабільні. Ну, мне цяжка. Я паспрабаваў некаторы час, я гуляў на сваём Асусе яшчэ. Я такі, не, гэта цяжка. Але на гэтым, ну, а якая розніца? Якая там добрая аптымізацыя, што ты на сваім старым Асусе гуляў і... Ну так, аптымізацыя добрая. Я спрабаваў гуляць на мабільнікі ў Pokemon Unite, таму што, ну, ты ж ведаеш мае стасункі з Pokemon Unite, у нас закаханасць. Яны спецыфічныя. Так. І это плёткі, японкі, харваты, как ты разумеў. Болгары, так. І мне незручна, таму што на тач-скрыне гуляць ва што, ну, ты не адчуваеш ніякага імпакта ад гэтага, ты просто... Ну, ось і ад гэтага становіцца зразумела, чаму так распаўсюджана на мабілкі гэтыя аўтабаёўка і ўсё іншае. Так. Такі, ну, добра. Ёсць добрыя гульні на мабільны, але гэта трэба пашукаць. Той же самы Black Desert Mobile, ну, гэта гульня, якая уб'е ваш час. Не то, что прям вау. Ну, ты крыху больш разумееш у мабільных AAA гульнях, чым я, таму што я просто як распрацоўшчык мабільнага лайна,
рознага там трыурад, так, рознага на матч 3 і так далей. Для мяне вось мабільная гульня не цалкам такія, таму што я сядзеў у сябра, прыязджаў на журмуну к сябру і показываў яму, ён шукаў што-небудзь, які-небудзь таймкілер, я яму усталяваў гульню, якую мы распрацоўвалі калісьці, Tomb of the Mask ад Playgendary. І яму вельмі спадабалася, я кажу, таму што вось у гэту гульню мы укладаліся, і вось ці што, калі вы шукаеце які-небудзь таймкілер, і згодна на тое, каб вам паказвалі шмат рэкламы. Ну не, ну дзякуй, не. Вось АФК-арена гэта тое, над чым працавалі без душы, таму што ўсё ж такі АФК-арена гэта, ну мы яе не распрацоўвалі, мы яе падтрымлівалі, ўсё ж такі рабілі апдейты і так далей. І АФК-арена гэта, канешне, не. Слухай, тут бы зараз было б добра Raid Shadow Legends! Да. Ці што тут магло быць добрае месца для вашай інтэграцыі, але не. Вось калі да цябе прыйдзе Raid Shadow Legends, ты будзеш яго рэкламаваць? Мне здаецца, не, таму што гэта не гульня казино. Я не праз тое даже тое, што не гульня казино, а праз тое, што хацелось бы ўсё ж такі раць праекты, у якія бы ты сам бы хацеў бы пагуляць. То бок, калі б вот прыйшоў Genshin Impact, того, калі да цябе прыйдзе Sony, ты такі не. Просто з мешком грошай такі ты. God of War, не. Не, слухай, я бы God of War пагуляў. Не, вось увогуле не. Я знайшоў гульню, для якой бы я набыў сабе плойку 4. Death Stranding. Ну, наці, што ёсць на ПК, ты можаш яе запусціць праз NVIDIA, іх гэты клауд-сервер, і ты можаш пагуляць свае на макбукі, таму падлучыць свой джойстик ад Xbox. Не хочу. Не хочаш? Хочаш набываць усё ж такі? Не. Не, просто не бачу ніякі. Я б таксама пагуляў бы Death Stranding, таму што Death Stranding ён прайшоў цалкам міма мяне, я ведаю, што ён натхняўся Зельдай. А ўсё, што натхнялася Зельдай, ўсё ж такі, акрамя Immortal Phoenix Rising, здаецца, так яна называецца. Вось. Яна ёсць у геймпасе, але яна ніколі не звяртаў павагі, таму што дзякуй вялікі, не, гэта ўсё ж такі не мае. Яшчэ што там добра? Мне спадабалось, калі выйшаў геній мастак Кадзіма. Вось, ён... Кадзіма-сан! Так, у яго спыталі, ці будзе ён прадугадваць будучыню зноў. І ён такі, о. Мне спадабалось, ведаеш, тое, што ён выйшаў, і ён цалкам размаўляў на сваёй роднай мове. Так ён заўсёды так робіць. Так, ён такі, не бабую, вы мусіце вывучаць маю мову. Так, у яго заўсёды такая тэма была, што вось, напрыклад, калісьці, калі ты памятаеш, ён прыязджаў у Расію, калі яны піарылі Death Stranding, і вельмі шмат выданняў з ім размаўлялі, супрацоўнікі выдання размаўлялі з ім па-ангельску, ён адказваў па-японску, і перакладчык з японскай перакладваў на ангельскую. То бок ён добра разумее ангельскую мову, але адказвае ўсё роўна на японскай. Мне гэта вельмі падабаецца заўсёды. Вось ці што не толькі я беланацык, таму што вось са мной размаўляюць па-польску, і я адказваю ўсё ж такі па-беларуску. Такі курва-бобер. Курва-бобер. Так вось, ты ведаеш прыблізны сюжэт першай Death Stranding? Прыблізна. Ну вось, там эпідэмія. І ён пісаў гэта да ковіда. Так, я ведаю. І такія, ён прадказаў будучыню. І сюжэт другога Death Stranding ён перапісаў там у час ковіда, як ён сам сказаў, тое, што, так, мне прыйшлось перапісаць, каб зноў не прадугадваць будучыню. Я такі, здаецца, там была вайна. Такі, я гэта заставлю сабе. Не, канешне, з Кадзімы. Ён жа казаў у адным з апошнім інтэрв'ю, што ён бы вельмі хацеў паспрабаваць зрабіць нейкае кіно, напрыклад, інтэрактыўнае кіно. Я такі, хачу інтэрактыўнае кіно ад Кадзімы. Давайце Кадзіма папрацуе з Dontnod'ам, таму што у Dontnod добра атрымліваюцца гульні. Давайце ўсё ж такі паспрабуем зрабіць нешта такое. Канешне, гэта ўсё мае мары, і ніколі такога не адбудзецца. Але, мабыць, ўсё ж такі, калі яны распрацуюць і выпусцяць сваю хорар-гульню, мне здаецца, што там ўсё ж такі яна будзе вельмі кіношнай, таму што ты бачыў, які Death Stranding, ён вельмі кіношны. Так. Таму, напрыклад, Bring Me The Horizon, калі выпускалі кліп Ludens,
якая была саундтрекам да Death Stranding, і там былі часткі з сінематікаў Death Stranding, ты на гэта глядзіш і такі вау, нібыта нейкі вельмі добрый цуд наогул здзясніўся. Нібыта нейкі CGI спецыяліст вельмі добрый натхніўся чымсьці і зарабіў кліп. Ты не бачыш у гэтым гульні, ты бачыш у гэтым нешта такое вау. У мяне такі же эфект быў, памятаеш, была фільм, не фільм, а мультфільм ці там CGI фільм «Апошняя фантазія» так па гульням Final Fantasy. І я памятаю, калі я ў дзяцінстве паглядзеў трэйлер гэтага, і я такі, так можна? Так навошта ўвогуле тады жывыя акторы? Ну, слушай, такое же было і ў першым сезоне «Любоў, каханне, то роботы». Так. За разломам орла, калі я не памыляюсь. Ось, таксама вельмі добра. Каханне, смерць, роботы, а не... Ці любоў, смерці, роботы. Да, ты сказал, любоў, каханне. Любоў, каханне, мір. Ну вось, і тое ж самае было вось в гэтым эпізодзе, і я, калі яго глядзеў, я памятаю, што я не адразу зразумеў, што гэта не акторы. Я такі, вау, цудоўна. Ну вось, крышачку па трэйлерам. Ты бачыў увогуле што-небудзь адтуль? Я бачыў анонсы, але я не паглядзеў цалкам усе трэйлеры, я паглядзеў толькі тое, што мне спадабалася, таму што я памятаю, што там быў Death Stranding 2, быў аб'явілі рэліз Diablo 4, калі я не памыляюся. Так. 6 чэрвеня 23-го, так, 23-го. І Star Wars Jedi Survivor, таму што я прахадзіў першую частку, мне было цікава, ці, мабыць, яны ўбралі гэту дэбільную механіку Dark Souls з гэтай гульні, але не. Не. Ну, слухай, яна выглядае не так дрэнна. Так, Diablo 4 вельмі добры трэйлер. Blizzard, ну... Як заўсёды. Blizzard, так. Мне здаецца, гэта кампанія, якая умее рабіць толькі трэйлеры. Мы не казалі, што было б добра, каб Blizzard асобны ось мультфільм зрабілі на CGI. Яны спрабавалі выпускаць фільм Warcraft. Ці што? Фільм Warcraft не дрэнны. Не дрэнны. Таксама паказалі трэйлер Hades 2. Так, і мне вельмі шкада тое, што я не гуляў у першы Hades, і я памятаю, што ён ёсць на тваім аккаунце Nintendo Switch, і я хачу яго спампаваць, паспрабаваць. Без праблем. Таксама, ну, я просто зрабіў, я прыйшоў калі да хаты, я адразу зрабіў пост з трэйлерамі, якія выключна мне спадабаліся. Там былі добрыя трэйлеры, яшчэ неяк, можа, я нешта прапусціў. Вось, Джудас гэта стваральніка Біашока гульня, але як паведамілі пазней, гэта не будзе такая вельмі маштабная гульня, гэта будзе вось звычайны такі. Я баюсь, каб не быў проста цірам. Камерны Immersive Sim. Так. А Space Marine другія Warhammer выглядае трэйлер вельмі сочна. Ну, хочацца нагадаць, што ўсё ж такі апошні Space Marine гэта цалкам правал, і, канешне, так рабіць гульні не трэба, і, мабыць, яны выправяцца. Апошні гэта першы? Ну, так, першы. Ну, які калісьці ён там выхадзіў, таму што я памятаю, што калі я гуляў у Space Marine, ён проста на маім Xbox, ён цалкам тармазіў, мне было 2 FPS, і я такі, не, дзякуй вялікі. І гэта не быў дзень рэліза, гэта было праз некалькі месяцаў. 96%. Ну, добрых водгукаў. Мабыць, але ў той момант, калі я яго гуляў, у яго быў вельмі дрэнны тэхнічны стан. Ну, вось, і ацэньваюць вельмі добра. Дзюну? Да, выйшла Widma Awakening. Так, але гэта будзе не стратэгія, гэта будзе экшен, сурвайвал, нешта там. І такі, Ну, канешне. Ну, але я памятаю стратэгію Дзюна, дзе трэба было кожны, там нельга было выкрасліць амаль што ўсіх сваіх юнітаў, і там трэба было кожнага юніта па аднаму таскаць асобна, і, канешне, я вспоминаю гэта і такі, а можа і не трэба працяг. Не, ну, здаецца, канешне, яны б зараз усё зрабілі добра. Я бы вельмі не хапае добрых стратэгій зараз, таму што вось калі ты ў Crusader Kings гуляеш, ты вспоминаешь про сваё дзяцінства, ты вспоминаешь про трэці Warcraft. Ой, не, слухай, у мяне крыху іншыя стратэгіі ў дзяцінстве былі. Казакі розныя? Не, Імперыя Арх. А, ну, вось такое. Тебе, мабыць, Total War падабаўся? Не. Не падабаўся. Я яго не гуляў.
Не, ну просто шмат каму падабалася Ну, там по гэтаму, канешне, гэта ўсё незвычайна. Я бы ўсё ж таки галасаваў за тое, каб Дзюна была і стратэгію ў тым часе, таму што хочацца добрых стратэгій, жанр зараз вельмі моцна стагніруе. Мне спадабалось, показалі трейлер VR-гульні Бегемот. Вось, і я паглядзеў там, ну, крыху такі геймплейны трейлер, і як у гэта гуляць у VR, я не ведаю, бо стане млосна праз 30 хвілін, як мне падаецца, бо там, ну, вельмі шмат экшану. Таксама новы дадатак да кіберпанку паказалі, выглядае добра. І ці што сёння ў твітары з'явілася навіна пра тое, што адзін з актораў расійскай агучкі, які агучваў яго, сказаў, што зноў пабачымся ў Night City. Здаецца, што CD Projekt Red будуць рабіць расійскамоўную агучку да... Але гэта яшчэ невядома, бо ён таксама сказаў, што я не ведаю дакладна. Ну так, вось. Так. Таму... Але ён быў у нейкага стрымера на стрыме. Вось, і ён яго сказаў, спытаў, типа, як ты ўжо зрабіў, ён такі, адкуль ты ведаеш, што я і рабіў. Цікава. Baldur's Gate 3, ну, гэта... Слухай, Baldur's Gate 3 знаходзіцца вельмі шмат часу у тэставанні, у раннім доступе і так далей. Ну, у якім годзе яго зрабілі? У 2020-м далі дэмку? Мне здаецца, так, у 2020-м. Яго першы раз. Baldur's Gate 3 ўсё ж таки вельмі добрый. Я ўсё яшчэ чакаю рэліза Baldur's Gate 3, таму што я вельмі фанат першых двух Baldur's Gate'аў, і тут трэці Baldur's Gate я буду гуляць толькі калі выйдзе гульня цалкам. Мне вельмі падабаецца Pillars of Eternity, другая частка Pillars of Eternity. Мне ўвогуле падабаюцца старыя RPG-хі, таму я, канешне, буду чакаць, і гэта ж сюжэтны працяг другой часткі Baldur's Gate. Гэта не тое, што яны проста зрабілі новую асобную частку. Не, гэта не як Final Fantasy. Таму, канешне, я буду чакаць на хайпе, і жнівень 2023 года, калі не адкладуць, гэта тут я ведаю, во што я буду гуляць. І таксама добра быў яшчэ трейлер Lord of the Fallen. Lord of the Fallen у мяне асацыюецца з гульнёй, якая не смагла, таму што я памятаю, гэта другая частка Lord of the Fallen, мне здаецца. Ці трэця. Таму што першую частку, якая выхадзіла, я гуляў у яе на PlayStation 4, і гэта была такая Dark Souls-like гульня. Ну, каля Dark Souls. Каля Dark Souls. Да баёўкі Dark Souls ёй яшчэ было далеко. Так, вельмі далёка было, канешне. І яна мне... Я не разумеў, чаму яна мне не падабаецца, таму што я ў яе нагуляў гадзін 30, і я так і не зразумеў, чаму яна мне не спадабалася. Ты як ведаеш, гэты карыстальнік з водгука ў Steam, у якога там гульні нагуляў 200 гадзін, не ведаю, мне не зашло. Не, я просто не ведаю, нешта ў мяне ўтрымлівала ў гэтай гульне, таму што я ўсё ж такі там тых 30 гадзін я нагуляў, але калі глядзець вось так, вот зараз параскінуць мазгамі, я не магу сказаць, што мне там спадабаліся босы, спадабаліся мір, там спадабалася шпацыраваць па гэтаму міры, і ці мне спадабаліся лакацыі, ці мне спадабаліся мобы, баёўка. Я нічога такога не памятаю, я памятаю, што мне было сумна, я памятаю, што мне хацелася, каб гэта хутчэй скончылася. Таму я яе не прайшоў, просто кінуў. І гэта ніяк у мяне было з Ghost of Tsushima, і дзе ты просто праз боль, праз усё ты хочаш прайсці гэтую гульню, і ты вось, я зараз магу сказаць, чаму Ghost of Tsushima гэта добрая гульня. Таму што табе спадабалась баёўка ў ёй. Ну, не толькі. Яна прыгожа выглядае вельмі. Яна прыгожа выглядае, і там добры сюжэт. Я просто я ввогуле нічога не ведаю пра гэтую гульню. Ну, я высраю, калі ты хочаш. Ты ж вельмі шмат страчваеш, калі ты не гуляеш у Souls-like гульні, таму што, ну, ты кажаш, што тебе не падабаецца складаны ўзровень складанасці, але ты ж гуляеш, напрыклад, у Hades, і у Hades тебе добра. Ну так. Таму я б тебе вельмі параіў бы, канешне, набыць Elden Ring і пагуляць у Elden Ring. Мне пасля гэтага Dead Cells нейкая, ведаеш, такая любоў да рагалікаў. Ну, у мяне таксама. У мяне з Dead Cells таксама матч адбыўся, і я ў Dead Cells вельмі шмат. Мне ў Dead Cells, мне здаецца, нагульна на гадзін 300. Я яго прайшоў да 3-й клеткі, і далей не магу прайсці, таму што мне не хапае. Ой, я таксама дзесь ці да 3-й, ці да 4-й клеткі, я яго прайшоў, і такі, ну, добра, ўсё. Да, на гэтым можна скончыць, таму што там уже цалкам вельмі-вельмі жорстка.
Што яшчэ показалі? Мы... Ну, слухай, там показалі нейкі меха-шутан, і таксама показалі... Armored Core. Так. І таксама... Ой, слухай, яго ж не рабілі вельмі шмат часу. Мне здаецца, што... Гэта шостая частка. Шостая частка, але колькі гадоў прайшло. Слухай, мне чамусьці здаецца, што я у першы Armored Core гуляў на першы PlayStation, мне здаецца так. Ці я не памыляюся. Могу памыляцца, канешне. Меня не цікавіць меха, але калі выходзіць меха-гульні, таму што калі ты памяш был MechWarrior Online, і я ў яго рубаўся, таму што гэта было прикольна. Ну, 2012 год гэта выпуск 5-й часткі. Ну вось, таму логічна, што я мог у першую частку гуляць на першай плойке. І таксама показалі, яшчэ ведаеш, што показалі Banishad, калі я не памыляюсь, гэта гульня, гэта Dark Souls, але з пушкамі. Ну, Dark Souls з пушкамі таксама спрабавалі рабіць, таму... Ты пра што? Ну, то былі гульню, якія выкарыстоўвалі механікі пушак, там, напрыклад, ну, тая ж пушка была у гэтым мушкет было ў Bloodborne. Ну, слухай, гэта не лічыцца. Ці ты маеш на увазе цалкам з пушкамі? Цалкам з пушкамі. Ну, гэта прикольна, конечно. Ну, ось, там нават, калі паглядзець трэйлер, ён выглядае вельмі сочна. Ну, такі вау. Ось, можа, пасля гэтага ТГ я набуду і спампую сабе Elden Ring. Вось я таксама пасля гэтага ТГА я хочу спампаваць набыць сабе Elden Ring, таму што я ўсё яшчэ ў яе не гуляў, і мне здаецца, што гэта тая гульня, якой мне зараз не хапае. Мы з табой страцілі яшчэ адзін трэйлер, гэта трэйлер Final Fantasy 16, таму што да гэтага выхадзіў не на ТГА, выхадзіў трэйлер ремайстера Final Fantasy Crisis Core, які я чакаю, які мне вельмі моцна падабаецца ён з PSP, і я яго прайшоў некалькі разоў на PSP, і мне, ну, я кажу, што гульня неверагодная. Final Fantasy 16, ну, ведаеш, што 15-я частка была такім эксперыментам усё ж такі, яна была больш арыентавана на захадную аўдыторыю, і, канешне, хацелось бы, каб яны падоўжвалі гэты эксперымент, таму што мне не хочацца, каб Final Fantasy вярталася зноў у тактычныя баі. Мне вось добра, калі б Final Fantasy Tactics выпускаўся, калі б мне хацелася тактычных баёў, я бы у Tactics пагуляў. А у больш экшанавых Final Fantasy хацелось бы пагуляць як 15, але з больш добрым сюжэтам. Таму што калі глядзець на іх маркетинг, яны добра зрабілі з 15 часткай, што яны адразу выпусцілі фільм па сусвеце Final Fantasy 15, а потым выпусцілі гульню, якая падоўжвала гэты фільм. Але ўсё лайно было ў тым, што гэта ж роуд-муві, у якім ты з галоўнымі героямі там шпацыруеш па сусвеце, вывучаеш яго і так далей. Вот у тебя там есть машина. Ты гулял увогуле у Final Fantasy 15? Не, ніколі. Але я ведаю сюжет, ну я ведаю ты ведаеш тады. Я YouTube гулец. Я зразумеў. Я гуляў яе на момант выхаду, і яна мне не тое, што б не спадабалась, але не тое, што спадабалась. Я бы хацеў, вось ведаеш, як яны рабілі там Lightning Returns, Final Fantasy 11.2, я б хацеў паглядзець на частку 15.2, дзе бы яны дапрацавалі больш таго, што у іх не атрымалася, таму што ўсё ж такі збольшага гульня добрая, то бок, ну, я б ей паставіў там 7 з 10, напрыклад, ну, слухай, па маім меркаванні. Я забыў яшчэ дадаць тое, што Final Fantasy 14 ён атрымаў лучшую гру-сервіс. Так, і гэта цалкам заслужана, таму што зараз, калі глядзець на... Лепшую падтрымку кам'юніці таксама. Зараз, калі глядзець на ўвогуле MMORPG, якія зараз існуюць, у нас ёсць такія тытаны, як The Elder Scrolls Online, якая вельмі добрая. Ёсць... Ой, слух! Па меркаванню гульцоў. Давай не ўсоўваць сюда сваё меркаванне, таму што тое, што яна табе не спадабалася на тваём новенькім Xbox Series S, канешне, не ставіцца. Яна мне не спадабалася з-за таго, што яна ў мяне там на Xbox ці яшчэ з-за чаго-небудзь. Я памятаю, калі я пачынаў яе гуляць, а гэта было на рэлізе, вось, калі яшчэ нават не было у яе рускай мовы, я гуляў, і яно так усё добра ў свет уклінілось, там не было гэтых свістапердзелак усіх на зброі, на ўсім гэтым. Ну так. А зараз я гуляю, мне так цудоўна, просто, цуд. Я дахаджу да першага вялікага месяца, там, дзе ёсць гульцы, і гэта просто масакра.
уже больш не хочется Так, у мяне вочы выцікаюць адразу. Таму што з гэтым яна ператварылася ў тое ж самае, во што ператварыўся Guild Wars, AK Fashion Wars, як яго называюць, таму што там таксама усе гэтыя скінчыкі і так далей. Вось Guild Wars чамусьці гэта не выбіваўся. Guild Wars гэта таксама адзін з толпоў ММО, які жыве зараз і які вельмі добра сябе адчувае. Гэта Final Fantasy 14, канешне. Што яшчэ сюды можна дадаць? Ну і, канешне, здаецца, што зараз Genshin Impact, таму што гэта, мне здаецца, што гэта зараз галоўная ММО-гульня, якая існуе ў свеце. І цікава, што яна не атрымала лепшую мабільную гульню. А што атрымала? Marvel Snap. Ты чуў пра яго калі-небудзь? Не, што гэта ўвогуле. Я не ведаю. Першы раз чую. Я зараз вось зайду ў App Store. Картачны батлер. Ну добра. Зразумела, дзякуй. Дзякуй вялікі, але не трэба. Вось, в прынцыпе, гэта тое, што... Ведаеш, што я забыў дадаць яшчэ? Што? Быў трэйлер Марио. Фільма? Фільма. Ну так. Я чакаю, я хочу... Акрамя гучкі Крыса Прата. Не, слухай, струк з ёй. Выглядае ён як нейкі цуд. Не, выглядае ён, канешне, вельмі добра. Выглядае нібыта якісьці вось блізардаўскі, Blizzard ставіў вось гэтыя ролікі, якія яны робяць, канешне, неверагодна. Філ Спенсер такі сумны сядзеў. Таму што нічога з Xbox не атрымала. Не, мне здаецца, што гэта з-за таго, што забаранілі здзелку паміж Activision Blizzard і Microsoft. Глядзі, яе яшчэ не забаранілі да канца, яны яшчэ не вынеслі вырашэнне. Microsoft можа на іх падаць скаргу ў суд, абжалаваць гэтую ўсё. Таму гэта яшчэ не скончаная гісторыя. Але вельмі цікава глядзець на тое, як Microsoft прыкідваецца маленькая і такая: Sony займае ўвогуле ўсю частку. Мы не можам нармальна існаваць на гульнявай прасторы, таму што там ням-ням-ням Sony. У нас толькі ёсць на ПК Game Pass, які набываюць увесь час. І адны з самых прадаваемых кансоляў. Ну, канешне, такое. Nintendo, хіба ў іх? Таксама мы забылі пра нашага котку. Стрэй? Лепшая інді-гульня. Гэта як спорна. Так, таму што інді-гульні было палепш, чым Стрэй. І лепшы дебют інді-гульні. Лепшы дебют гэта так. Але браць лепшую гульню інді-гульню года, не ведаю. Гэта гульня, якая не мае нічога прарыўнога, якая проста вось на 2 гадзіны вам трымайце, пабегайце за котку. Можаце скін CGI налепіць. Гэта больш не гульня, гэта больш дэмасцэна. Так. У якой ты просто можаш... Бо сюжэт, мне здаецца, што сюжэт у Стрэй, ён счытваецца праз паўгадзіны. Нават хутчэй. Ты такі, зразумела. Гэта як сюжэт Каліпса. Каліпс Протакол? Так. Ён таксама вельмі такі прадказальны. Я зараз у разважаннях, што набываць, ці Каліста Протакол, ці Elden Ring. Мне здаецца таксама. Не набывай Каліпса Протакол. Я пачакаю, мабыць, знічак, таму што мне ўсё ж такі больш-менш падабалася тое, што рабіла студыя да гэтага. Гэта не Dead Space. Гэта не Dead Space? Гэта ўвогуле не Dead Space. Гэта не. Мабыць, і так. Либо чакаць вельмі добрых знічак. Так. Ці вось зараз будзе Новы год, і на Новы год мы пачакаем Elden Ring. Хаця мне здаецца, што я ўсё ж такі не ўтрымаюся, набуду сабе Elden Ring раней. За full прайс, таму што, мне не жалка занесці ім грошай, калі што. Тут пытанне, якое больш табе трэба адказаць. Зачытвай. Пытанне. Ці добры мікрафон Rode VideoMic Go 2? Ён цікавы тым, што яго можна пад'яднаць і да камеры, да смартфона і да ПК Mac. І атрымліваецца ён дужа універсальны. Ці ёсць у вас досвед выкарыстання такога тыпу мікрафонаў? Пушка напраўлены. Ёсць досвед выкарыстоўвання. Асабіста, калі мы працавалі на прадакшынах на выездзе, мікрафон плюс-мінус добры. І, канешне, у гэтай цанавой катэгорыі, мне здаецца, лепей мікрафоны не знайсці, таму можаш смела браць, але к яму просто трэба ведаць, што к яму трэба добры дэткэт. Калі ты собираешься здымаць недзе на вуліцы, таму што ён такі вельмі лёгка зашумліваецца. Якія мікрафоны вы выкарыстоўваеце і праграмнае абсталяванне?
Выкарыстоўваем з мікрафонаў мы родаўскія подмайкі зараз. Выкарыстоўваем, зараз цалкам усё абсталяванне родаўскае, правады родаўскія, але рот нам не заносіць. Але роут нам не заносіць нічога. І я вось не ведаю, як правільна роут ці радэ, таму што я і так Радзе. Я і так сустрачаю меркаванне. Вось, выкарыстоўваем подмайкі, выкарыстоўваем з прыантапаў Dynamit DM1, ну і ўсё. То бок гук. Крыху пазней будем выкарыстоўваць таксама і дынаміты. Ну, я уже сказал про гэта. Ой, прабачце. DM першае, ці што. Вось, у якасці пульта мы выкарыстоўваем Rode Procaster, таму што гэта просто цалкам вырашэнне для падкастаў такое вельмі добрае, таму што гэта ўсё ў адным. Канешне, каштуе ён не танна, але для 2, 3, 4 чалавек, якія пішуцца ў адным пакоі, гэта вельмі добра. І гэта вось інфа 100%. Ну так, канешне, тут ён здымае столькі гемарою, што я выкарыстоўваю Procreate для запісу і для свядзення, для монтажу мы выкарыстоўваем звычайны Premiere Pro, таму што у ім просто легчэй монтировать. Зручней монтировать, чым, напрыклад, у тым же Procreate, хотел сказаць уже ўсё. Мазгі паплылі, чым у Logic Pro. Вось, і, ну, я ў гэтым сетапе працую ўжо вельмі шмат год, ну, напрыклад, у Logic, таму што і на радыусе мы працавалі ў Logic, і на тэлебачанні мы працавалі ў Adobe Audition, і гэта было дрэнна, гэта мяне вельмі не радавала ніяк. Калі ў цябе ёсць магчымасць проста набыць сабе MacBook і карыстацца праграмным абсталяваннем ад Logic, тады я вельмі раю, таму што ўсё вельмі зручна. Ось MacBook, так, MacBook трэба. Ну так, мне здаецца, што вось мы зараз знаходзімся, будзем рабіць анонсы, мы зараз знаходзімся ў стадыі, дзе ў нас наконец-таки заявілася памяшканне, дзе мы можам рабіць студыю, і на Новы год мы пачнем ужо рабіць рамонт гэтага. Мы пачнем рабіць ремонт. Ну так, трэба ж разабраць гэтыя шкафы, вынесці, трэба абклеіць усё, трэба, мне здаецца, трэба ці што зрабіць шумку для стола, трэба зрабіць шумку для сценаў і так далей. Таму, канешне, ва другі сезон мы выйдзем, я ўжо спадзяюся, мы ўжо выйдзем ў другі сезон з відэаверсіяй, і мы паміж сезонамі паўзы. Паміж сезонамі паўзы не будзе. Ну, можа, тыдзень які. Ну так, мабыць, мы адзін тыдзень прапусцім толькі, каб просто абклеіць усю кватэру. Просто таму што нам лень будзе. Так. Вось. Што? Мы, мне здаецца, ўсё абмеркавалі, таму мы можам сканчаць гэты падкаст. Дзякуй вялікі за тое, што слухалі. Хацем нагадаць вам, што ў нас ёсць цудоўны тэлеграм-канал. Ты так па-расійску сказаў нагадаць. Нагадаць. Вось. Яшчэ нагадваем вам, што вы можете поставить на подкаст-пляцоўках 5 зорачак к нам. Гэта звычайны літаральна падыходзіць для Apple подкастаў ды Spotify, потому што нам там вельмі не хапае адзнак. Гэта вельмі дапамагае прасоўваць падкаст. Калі вы слухаеце нас на Яндекс.Музыкі, калі ласка, цісніце падабайку, гэта таксама вельмі нас прасоўвае. Вось, усё. Вялікі дзякуй, што былі з намі. Да пабачэння. Да пабачэння.